Брэсцкая школа нумар 11 расчыніла дзверы толькі паўгода таму. Кіраўніцтва установы адзначае, для калектыву ў стадыі станаўлення вельмі важна сустрэча з людзьмі, якія прадстаўляюць уладу. Коллектив формируется, какие-то закладываются новые интересные традиции. И вообще, наверное, вот в нынешнее время, когда идут различные перемены, вот сейчас были перемены в оплате труда в бюджетных организациях людей, естественно, возникают вопросы, и хотелось бы, чтобы на эти вопросы отвечали люди компетентные, действительно, и которые могут донести ситуацию в республике, в экономике республики. Пытанне развіцця эканомікі краіны стала галоўнай тэмай сустрэчы Паўла Сухарукава з педагагічным калектывам школы. Гэта ў шырокім плане. А ў прыватнасці пагаварылі аб развіцці транспартнай інфраструктуры ў краіне. Тэма сённяшняга адзінага дня інфармавання. Галоўнае гэта не ў тым, каб даць нейкую інфармацыю, а пачуць абрадную сувязь і па магчымасці адказаць на тыя пытанні, якія могуць існаваць у грамадстве і ў трудовых калектывах. Я добра ведаю Брэшчыну, часта тут бываю, і гэта агромнае задавальненне яшчэ ў тым выпадку, што я сам настаўнік па базавай адукацыі, працаваў некалькі гадоў у школе, таму мне заўсёды прыемна сустракацца з такой высокаінтэлектуальнай суполкай, якой з'яўляецца настаўніцтва Беларусі. Адзінныя дні інфармавання праходзяць рэгулярна. Гэта мажлівасць для работнікаў атрымаць поўную і дакладную інфармацыю пра знешнюю і ўнутраную палітыку дзяржавы. Анастасія Цукун, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».